Пахвалёны Езус Христос! Мы з вами ведаем ужо 5 Божых запаведзяў, альбо 5 пунктаў Божага дагавору. І сёння пазнаёмімся з вами з 6-й запаведдзю «Не чужалож». Калі я ўпершыню пачула гэтае слова, я адразу запытала сябе, напэўна, як і вы, што гэтае слова азначае. Для гэтага мы падзелім яго на палову. Чужы ложак. Каб даведацца, што Пан Бог хоча нам сказаць праз гэтую запаведь, паспрабуем уявіць сябе альбо іншага чалавека дарослым. Ён вучыцца, заканчвае свой універсітэт, пачынае працаваць, знаходзіць прыгожую дзяўчыну, якая пасля становіцца яго жонкай. У дзень шлюбу яны абяцаюць адзін аднаму вернасць да канца свайго жыцця, што будуць любіць адзін аднаго. Гэтая клятва, дадзена Богу, з'яўляецца абавязковай, яна назаўсёды. Але, на жаль, у некаторых сітуацыях здараецца так, што гэты мужчына ці жанчына знаходзіць іншага чалавека, любага ім. І тады яны пакідаюць свой родны дом, пакідаюць сваю кватэру, сваіх дзяцей, сваю сям'ю і ідуць жыць у чужы дом. Каб такіх сітуацый не здаралася, Пан Бог папярэджвае і кажа: «Не чужалож». Тэме вернасці мужа і жонкі прысвечана таксама 9-я запаведь «Не пажадай жонкі бліжняга свайго». Цяпер мы ўжо ведаем, што азначаюць гэтыя запаведзі. Але вы, дзеці, напэўна, скажаце: навошта нам гэта ведаць? Гэта запаведь для бацькоў. Я з вамі згаджуся, але толькі на палову. 50 на 50. І зараз я гэта вам дакажу. Дзеці, адкажыце мне, ці хтосьці з вас мае мужа ці жонку? Не? Нікога? Так, сапраўды, напэўна, ніхто з вас яшчэ не мае ні мужа, ні жонкі. Тады наступнае пытанне. А хто з вас хоча мець шчаслівую сям'ю, добрага мужа і добрую жонку? Вось тут, напэўна, усе паднялі руку. Сапраўды, усе мы хочам быць шчаслівай і мець шчаслівую сям'ю. Таму гэтая запаведь нам патрэбна на будучыню, да якой нам трэба рыхтавацца. Якраз па гэтай прычыне мы і вывучаем гэтыя запаведзі для таго, каб пасля ў жыцці не рабіць вялікіх жыццёвых памылак, а таксама быць вернымі мужам і жонкай. Дзеці, адкажыце, калі ласка, як вы лічыце, якімі павінны быць добрыя мужы і жонкі? Давайце гэта з вами мы паспрабуем запісаць. Зрабіце ў сваіх шытках табліцу з 2 слупкоў і падпішыце назву кожнага слупка. Добры муж і добрая жонка. А ў адпаведных слупках запішыце тыя якасці і характарыстыкі, якімі яны павінны валодаць. Памятайце, што ў адным з гэтых слупкоў вы будзеце пісаць пра сябе, будучага мужа, або пра сябе, будучую жонку. А пакуль вы гэта будзеце рабіць, я звярнуся да вашых бацькоў. Хвала Христу, паважаныя бацькі! Хочам сёння разам з вами паглядзець праз прызму 6-й і 9-й запаведзі. Не чужалож і не пажадай жонкі бліжняга твайго. Першае, на чым звяртаецца ўвага ў клятве, гэта вернасць. Быць верным значыць прабываць у еднасці адзін з адным. У большасці вернасць асацыюецца з інтымнымі адносінамі мужа-жонкі па-за сям'ёй. Але вернасць – гэта нешта большае. Яна тычыцца не толькі гэтай сферы, але выражаецца ва ўсім тым, што служыць сямейнаму жыццю і сужэнскай любові. Напрыклад, скаргі, адмовы, асуджэнні на мужа ці жонку, сябрамі, бацькамі, калегамі па працы – гэта праяўленне нявернасці. А таксама прыняцце сур'ёзных сямейных рашэнняў па-за сям'ёй. Фізічная здрада – это крайняе праяўленне нявернасці. Это сур'ёзны ўчынак, які здольны разбурыць сужэнства. Але да фізічнай здрады даходзяць, як правіла, у сужэнскіх пар ужо скалечаных. Таму прычыны следства тут пераплятаюцца адно з адным. Другое, што мы абяцаем на парозе сямейнага жыцця, гэта любоў. Любоў – гэта паяднанне двух сэрцаў і інтэлектаў, а паяднанне
целаў толькі вынік гэтага. Калі хтосьці пачне спаяднанне целаў, таму будзе цяжэй адкрыць хараство, багацце і бляск сапраўднай любові. У сужэнстве муж, жонка раз за разам усё больш адкрываюць непаўторнасць адзін аднаго ў розных сферах. Любить значит имкнуться до добра другого человека. Робить конкретные учинки для другого. Например, помыть посуд ці приготовать смачную вечеру. Запланаваць адпачынак без дзяцей ці справіць які нечаканы сюрпрыз. Усё гэта спрыяе ўзрастанню любові адзін да аднаго. І апошняе, на чым мы бы хацелі засяродзіцца, гэта сужэнская павага, якую мы таксама прысягаем адзін аднаму. Сужэнская павага – гэта свайго роду падсумаванне, як бы злучэнне са шчэпкай усяго таго, што мы прысягалі адзін аднаму. Прысягу сужэнскай павагі тычыцца сумленнасці ў інтымным жыцці, якое павінна паказваць пашану да мужа, жонкі, іх патрэбам і жаданням. Ні муж, ні жонка не павінны прымушаць адзін аднаго да блізкасці, а таксама адмаўляць адзін аднаму без нейкіх важкіх прычын. Кожная сужэнская пара павінна імкнуцца да блізкасці без кантрацэпцыі, таму што яна нараджае страх і разбурае павагу адзін да аднаго. Сужэнцы маюць непарыўнае, пастаяннае права праяўлення любові адзін да аднаго ў блізкасці. Яны таксама маюць права устрымлівацца ад яе пры ўзаемнай згодзе. Права на часовае ўстрыманне дае магчымасць сужэнцам планаваць зачацце, захоўваючы сужэнскую павагу. Мы жывём у сужэнстве амаль 5 год. Нарадзілі 2 дачок. Мы шчаслівыя, бо адчуваем Бога ў нашай сям'і і хочам гэтым дзяліцца. І вам гэтага жадаем. З Богам! Упэўнена, што вы напісалі шмат якасцяў і характарыстык добрых мужоў і жонак, якімі вы таксама хочаце стаць. Таму нам трэба даведацца, як мы можам сабе дапамагчы, каб стаць такімі добрымі, клапатлівымі, любячымі і вернымі. Для гэтага зазірнём у апісанне стварэння чалавека. Пан Бог, калі ствараў чалавека, стварыў яго на свой вобраз і падабенства, стварыў яго з любові і даў яму цела. Першыя людзі Адам і Ева. Яны не саромеліся, хадзілі голыя і глядзелі адзін на аднаго чыстымі вачыма. Калі яны ўчынілі першы грэх, не паслухаліся Бога, іх вочы і думкі напоўніліся злом. Яны саромеліся, пачыналі захінацца, бо ведалі, што голыя і стыдаліся. Кожны з нас таксама мае цела. Нашае цела – гэта дар, які мы павінны захаваць і берагчы. Для гэтага Пан Бог дае кожнаму з нас пачуццё сарамлівасці. Таму ніхто з нас не выходзіць голым на вуліцу, не гуляе ў парку і не ходзіць у магазин, таму што гэта сорамна. Сорам – гэта пачуццё, якое дапамагае нам з павагай адносіцца да свайго цела як да таямніцы, не паказваючы яго іншым без патрэбы. Існуе некалькі сітуацый, асаблівых сітуацый, у якіх мы можам паказаць сваё цела іншаму чалавеку. Напрыклад, калі мы ідзём да лекара, і ў гэтым ёсць неабходнасць, альбо калі апранаем купальнік і плаўкі і ідзём купацца ці загараць. Ну і апошняе – гэта ў будучым толькі свайму мужу ці сваёй жонцы. Гэтым мы зберажом сваё цела ад усяго, што прывядзе яго да граху, брыдкага граху, а таксама дапаможам нам вучыцца вернасці, каб стаць вернымі, добрымі мужам і жонкай і захаваць сваё цела для яго. Каб вучыцца клапатлівасці, мы таксама павінны з клопатам падыходзіць да свайго цела, да сваёй таямніцы, паважаць яго і добра да яго адносіцца, апранацца і прыкрываць яго ў холадзе, альбо ад гарачага і палючага сонца, апранацца скромна, не выстаўляць сваё цела на паказ,
а таксама не дазваляць усім без патрэбы цалаваць нас і датыкацца да нашага цела. Мы таксама з павагай павінны адносіцца да цела іншых людзей. Гэта значыць не глядзець на непрыстойныя фотаздымкі, часопісы, не расказваць брыдкіх анекдотаў, не глядзець тых фільмаў, якія не дазволены ў вашым узросце. Цела чалавека – гэта святыня Бога. Параўнаем яго з Божым домам, з касцёлам. Калі вочы такога чалавека глядзяць на брыдкія рэчы, вусны вымаўляюць дрэнныя словы, а цела не захоўваецца як таямнічы дар, то такі касцёл падобны да спаленых абразоў, да вырваных крыжоў. У гэтым касцёле, святыні Бога, няма нічога, што нагадвае пра святасць. Такі чалавек, зразумела, не зможа быць добрым мужам, добрай жонкай, клапатлівым татам ці маці, таму што ўсё, што ён будзе рабіць, не будзе чыстым. Ён не зможа дарыць сваю чыстую любоў, бо яна будзе замазана нячыстасцю, брыдкімі думкамі, жаданнямі, дотыкамі і гэтак далей. Сёння хачу прапанаваць вам адну гісторыю жыцця святога Дамініка Савіо, хлопчыка, які ў маладым узросце стаў святым і ўсё жыццё прагнуў гэтага шчасця ў небе, прагнуў святасці. Калі ласка, увага на экран. Дамінік Савіо нарадзіўся ў шматдзетнай сялянскай сям'і. Хлопчык хадзіў у школу, кожны дзень пераадольваючы па 16 кіламетраў. Заўсёды паслухмяны, спакойны і радасны, ён вельмі сур'ёзна ставіўся да сваіх вучнёўскіх абавязкаў. У 12 гадоў Дамінік трапіў у араторый святога Яна Боска ў Турыне. Там ён працягваў вучыцца і чым толькі мог дапамагаў калегам. Вучыў урокі разам з тымі, хто не надта здольны, навучаў іх катэхізісу, апекаваўся хворымі, нават разнімаў сваркі паміж вучнямі. І больш за ўсё не любіў непрыстойнасці і жарты, звязаныя з нячыстасцю. Ён імкнуўся распаўсюджваць дабро і, аб'яднаўшыся разам са сваімі сябрамі, заснаваў таварыства Марыі Беззаганнай, члены якога былі апосталамі, анёламі-ахоўнікамі для іншых хлопцаў. Аднойчы ў адзін з сонечных спякотных дзён, калі ўсе хлопцы бегалі па надворку, гуляючы і бавячы час разам, Дамінік заўважыў невялікую групу хлопцаў, якія стаялі асобна, громка смяяліся і азіраліся навокал. Ён адважна падышоў да іх і сказаў: «Я бачу, што вы вельмі радасныя. Хачу таксама паглядзець на тое, што вас так рассмяшыла». Убачыўшы непрыстойныя малюнкі ў часопісе, Дамінік хутка выхапіў яго з рук хлопцаў і пачаў рваць яго на кавалкі. Гэта зараза, якая зараджаецца ў думках, паглынае нашае сэрца, брудзіць усё чыстае і святое. Пан Бог даў нам вочы, каб мы глядзелі на добрыя, прыгожыя рэчы, а не для таго, каб мы разглядалі непрыстойнасці. Што ў гэтым дрэннага? Мы ж хацелі толькі павесяліцца. Калі гэта прыносіць вам радасць, значыць гэта для вас звычайная рэч, а насамрэч гэта грэх. Глядзець на гэтыя рэчы – гэта вялікая небяспека для нашага сэрца, якая хутка можа прывесці да граху супраць чысціні, а значыць забрудзіць вашыя думкі і намеры. Таму беражыце свае вочы і вушы для таго прыгожага і чыстага, што дае вам пан Бог. Як бачыце, у нашай гісторыі трэба быць вельмі уважлівым, каб нашыя вочы, вусны, вушы, а таксама рукі і ногі не прывозілі нас да граху. Нашыя думкі і жаданні ніхто не бачыць. Яны як карані, якія сядзяць глыбока ў зямлі. Але калі гэтыя карані добрыя, то і галінкі ў іх будуць добрыя. Таму калі нашыя думкі і жаданні чыстыя, поўныя сапраўднай любові, то і плён з гэтых каранёў і дрэва, якое вырасце, будзе вельмі добрым, і абавязкова вы будзеце шчаслівыя. Што ж рабіць, калі ўсё ж такі з'яўляюцца гэтыя грэшныя думкі і жаданні? Не трэба адчайвацца, трэба іх адганяць і не засяроджваць на іх сваю ўвагу. Трэба маліцца і прасіць у Бога дапамогі, каб Ён ачышчаў нашыя сэрцы, а таксама нашыя думкі ад усяго нячыстага і бруднага. 6-я запаведь «Не чужалож» і 9-я запаведь «Не пажадай жонкі бліжняга свайго» вельмі блізкія. Яны вучаць нас.
чысціні сэрца і думак, павазе да свайго цела, як да таямнічага дару. Яны вучаць нас апранацца сціпла, пазбягаць спакусаў, месцаў і асобаў, якія да іх прыводзяць, а таксама быць верным мужам ці жонкай у будучым. Гэта запаведь забараняе глядзець дрэнныя фільмы, часопісы, фотаздымкі. Яна перасцерагае нас перад пажадлівасцю нашых дотыкаў, нашых думак і жаданняў, а таксама перад апавяданнем дрэнных, брыдкіх анекдотаў. Гэта запаведь забараняе чужалоства, жыццё без шлюбу, а таксама распуснае жыццё. Недапушчальным таксама з'яўляецца сужыццё двух мужчын ці двух жанчын, як мужа і жонкі. У якасці хатняга задання я прапаную вам у сваіх шытках намаляваць вялікае, прыгожае чырвонае сэрца, а ў ім напісаць 3 пастановы альбо 3 крокі, якія выбралі для сябе, якія жадаецца выконваць для таго, каб вучыцца быць добрым мужам і добрай жонкай. А вось так мы пазнаёміліся з вамі яшчэ з 2 Божымі запаведзямі, з 2 новымі пунктамі Божага дагавору. Жадаю вам яшчэ з большай пашанай і адказнасцю падыходзіць да дару свайго цела як святыні Бога. Клапаціцеся пра сваё цела і беражыце сябе. З Богам да наступных сустрэч!